Я не так уяўляў сабе свой выхад з турмы. Я хацеў застацца на радзіме, бо мне вельмі сумна, што ўсе людзі, якія падзяляюць нашыя погляды, засталіся пакінутымі ў краіне. Бо эміграцыя это добра, і тое, што людзі захавалі сябе ад пакутаў і затрыманняў судоў там і так далей, з'ехаўшы. Я іх всех разумею, но тое, што шмат людзей засталося без голасу, без адчування солідарнасці не нейкай такой вось праз там эфір, скажем, да, а вось просто чалавечых контактаў, стасункаў і так далей. І таму я хацеў бы вельмі вярнуцца ў краіну, як толькі у мяне будзе такая магчымасць законная, легальная, дакументальная, калі я выпраўлю пэўныя дакументы, я буду спрабаваць вярнуцца.